Здоров, Клипа! А Йоєчка! Еді! Стела! Кльовіч! К'ю-клипа 5. А маленька Йоїчина адважна принцеса казка. уся йшла і йшла праз глухий дремучий лес, пакуль не заблудзіла. Яна ішла наперад, як раптам вельмі стамілася. Матухны! І толькі яна падумала, што не зможа ступіць і кроку, як убачыла надрукавана выдавецтвам «Галакта». Что? Што? Авой, дзіўна. Апошняй старонкі няма. О, не! Што здарылася з маленькай прынцэсай? Што яна ўбачыла ў дрымучым лесе? Што ж нам рабіць, Клёвіч? Што нам рабіць? Старонка павінна быць недзе побач. Давайце яе пашукаем. Калі мы не знойдзем вырваную старонку, то не даведаемся, чым усё скончылася. Мо яе вецер здзьмуў. Або з'елі космамышы. Яна можа быць дзе хочаш. Ну, дзесьці ж павінна быць. Я знайду яе. І калі знайду, то мы даведаемся, што сталася з маленькай прынцэсай. Ну, удачы, Аёечка. Кашка, кашка, я люблю поснедать смачной кашкою. Часом кавой запиваю, я кашу штодень уживаю. Дурманіцы. Я ніколі не ем кашы без дурманіц. Пэўна, у Стэлы ёсць. Можа, Клипа дапаможа шукаць? Клипа! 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 Аёй! Яго тут няма. Ён прыгатаваў кашу. Оу, як пахне! Ён жа не будзе супраць, калі я троху пакаштую. Смакота! Аёй, скончылася. Зраблю яшчэ, калі ён вернецца. Але спачатку я крышку адпачну. Трымай, Клипа, свежа сабраныя дурманіцы. Тое, што трэба. Калі паспяшаюся, то каша нават не паспее астыць. Дзякуй, Стэла. Еш на здароўе, ну бывай. Хто сядзеў на маім крэсле? Хто еў маю кашу? А хто спіць у маім ложку? Вой, вельмі дзіўна. Трэба знайсці гэтую старонку. Што там на дрэве? Можа, згубленая старонка? Трам-тры-тра-тру, староночка, я іду! Аёй, але гэта не старонка. Гэта бот. Гэй, Рэю, глянь, што знайшла. Цікава, чый гэта бот? Паглядзім, ці твой гэта памер.
Не, нешта завялікі. Можа, мне памераць? Не падышоў. О, здароўкі. Што ў вас тут? Здароў, Стэла. Я знайшла бот і не ведаю, чый ён. Дай памераю. Вось. Падышоў! Ура! Гэта адзін з маіх зімовых ботаў. Дзе ты яго знайшла? Заўважыла на дрэве. Рэй, ты што, зноў раскідваў мой абутак? Я лепш пайду. О, калі зойдзеш да Эдзі, то закінь яму гэты гарбуз. Добра. Бывай, Стэла, бывай, Рэю. Я пайшла шукаць згубленую старонку. Старонку? Якую старонку? Эдзі? Эдзі! Ай-ой. І тут старонкі няма. Гляну за домам. Гарбуз! Вітаю, яєчка. Што здарылася? Тут ляжаў гарбуз, а цяпер тут стаіць карабель. Ты яго расціснуў. Усё так. І цяпер гэта гарбузовая таўчонка. Ну, тады я назад да Клёвіча. Заскоквай, яєчка, я тебе подвязу. Дзякуй, Эдзі. Я цэлы дзень шукала згубленую старонку, але так нідзе і не знайшла яе. Лямпа ўся ў пыле. Вітаю, яєчка. Чым магу служыць? Ты ўжо знайшла вырваную старонку? Я шукала ўсюды, але так і не знайшла яе. А вох, як табе дапамагчы? Ты знайшла? Знайшла? Прабач, братка. Вось жа не выкрутка. Казка без конца. Клёвіч, яёчка, братка! Здароў, клыпа. Што здарылася? Клёвіч згубіў апошнюю старонку кнігі, і цяпер мы не даведаемся, чым скончылася казка пра прынцэсу. А вох! А ёечка, можа, ты прыдумала канцоўку казкі сама? Я? У цябе б атрымалася. Так, давай, яёечка. Я вось люблю казкі, асабліва са шчаслівым канцом. Ну, можна паспрабаваць. Мы спыніліся на тым, што адважная прынцэса згубілася ў дрымучым цёмным лесе. А тады яна ўбачыла нешта? Што яна ўбачыла? Яна ўбачыла прыгожы маленькі дамок. О, цікава! Яна зайшла ўнутр, а там на стале стаяла міска кашы. Кашы? Як смачна! І маленькая прынцэса села і з'ела кашу. Вось як! Потым, паспаўшы, яна выйшла з дамка і пайшла далей, пакуль не прыйшла да гіганцкай бабовай сцябліны. О, як захапляльна! І яна палезла па сцябліне. Яна была такая доўгая, што расла да самага неба. Вось ты б спужаўся, так, Рэю? І вось на самым версе сцябліны маленькая прынцэса знайшла прыгожы крышталёвы туфлік. Крышталёвы туфлік. І што яна з ім зрабіла? Яна дала яго ўсім памераць, але ён нікому не падышоў. О, не! Але нарэшце яна сустрэла іншую прынцэсу, якой ён аказаўся як па мерцы. Ура! О! І другая прынцэса дала нашай прынцэсе гарбуз. Ням-ням! Яна яго з'ела? Не, таму што ён зрабіўся карэтай, якая панесла маленькую прынцэсу на неба. Як цікава! А яечка, што было далей? Тады прынцэса знайшла чароўную лямпу. Яна пацерла яе. І з яе вылецеў стары мудры джын. І
І ён зрабіў усім смачныя кактэйлі. І ўсе жылі доўга і шчасліва. Канец. Геніяльна! Клёвая Просто казка! цудоўна. Малайчына, яечка. У мяне пытанне. А адкуль у цябе столькі прыдумак? Нават не ведаю, Эдзі. А мне яны спадабаліся, яечка. Асабліва прыдумка пра кактэйлі. Можа, калі мы дап'ём кактэйлі, ты нам раскажаш яшчэ адну казку? З радасцю. І куды падзелася тая згубленая старонка? Шчыра дзякуем Станіславу Янукову, Павлу і Кацярыне Хілукам, Валерыю Мяцельскаму, Сяргею Еніну, Яўгену Барановскаму, Мацею Маланцыяліні Ваяйковым, сям'і Сакольчык, Лявону Спірыдонаву, сям'і Анфімовых, Сяргею Адзянцу, Вітушцы і Ірыне, Іллі М, Яўгену Вашчыльку і ўсім фундатарам за падтрымку. Подпишись на канал.